Усім прывітанне яшчэ раз. Па-ранейшаму Зміцер Лукашук у студыі Еўрарадыё, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі. І працягнем мы абмеркаванне з адмысловым экспертам, кіраўніком аналітычнага праекту Беларусь Security Blog Андрэем Паротнікавым. Добры дзень, спадар Андрэй. Дзень добры, Дмітрий. Ну што ж, паколькі вы у нас кіраўнік цэлага security блога, разбіраецеся ва ўсіх гэтых security, то есть сілавых структурах і пытаннях, то, безумоўна, вельмі актуальнае некалькі пытанняў. Гэта першае, перасцярогі, якія працягваюць віраваць у беларускім грамадстве з нагоды беларуска-расійскіх вучэнняў. Ну і гэтыя дарожныя мапы, ці якіх зараз так лайтова вырашылі закамуфляваць і называюць саюзнымі праграмамі, што ад іх чакаць. З якой тэмы найперш пойдзем, павядзем размову? Ну, давайте, может, з апошняй саюзных праграм, бо яна больш кароткая будзе. Больш кароткая, я не перакананы. Тым не менш, давайте вось сапраўды з гэтага пачнем. Андрэй, а як вы думаеце, першае, чаму яны вырашылі дарожныя мапы перайменаваць у саюзныя праграмы, і вас не здзіўляе, што да гэтага часу ніхто не ведае, што ж яны там канкрэтна утрымліваюць? Здзіўляе вельмі сур'ёзна, і не толькі ніхто не ведае, але няма ніякіх, скажем так, працешак, уцешак аб рэальным, аб тым, што там ёсць насамрэч у гэтых дарожных мапах, якія зараз ужо, дарэчы, беларускім бокам, яны былі перайменаваныя у саюзныя праграмы. Таму, канешне, вось гэта такая невядомасць у гэтай скрынцы, якая можа выскачыць і быць вельмі непрыемнай. Хаця нашы эканамічныя эксперты, яны збольшага сцвярджаюць, што там нічога прынцыпова новага няма, то бок там збольшага ёсць упарадкаванне тых дамоўленасцяў, якія былі раней, і не больш за тое, то бок ніякіх рэвалюцыйных там зменаў не перадбачыцца. Але той факт, што змест гэтых праграмаў невядомы, ён, канешне, вельмі напружаны. Ну, сапраўды, слухайце, ну, калі там нічога страшнага, калі вот этот просто вот нейкія там падгонкі заканадаўства, як нам любяць часам даказаць, расійскага пад беларускае, ці наадварот, ці там як это назваць, то сапраўды, чаго было адразу не сказаць: вот паглядзіце, вот мы тут вот за тое, каб нам усім жылося лепей, тут вот так і прапісана. Гэтага няма, і скардзяцца праўладныя эксперты, што яны не маюць ніякага доступа, нейкага зліву інфармацыі. Расійскія таксама вот інсайдеры неяк не спрацоўваюць. І адпаведна нараджаюцца пытанні, чым гэта можа пагражаць, чым гэта можа скончыцца. Ну, калі казаць у найгоршым варыянце, чым гэта можа пагражаць, то гэта можа пагражаць стратай Беларусі фінансавага і эканамічнага суверэнітэту. Гэта могуць быць нейкія захады, якія фактычна будуць азначаць уключэнне Беларусі ў эканамічную прастору Расійскай Федэрацыі на расійскіх умовах пад расійскімі рэгуляцыямі. Таму, канешне, вось гэта той максімум праблемаў, якія мы можам атрымаць, але трэба разумець, што вось страта такого эканамічнага суверэнітэту, яна можа вельмі сур'ёзна адбіцца і на іншых складніках нацыянальнага суверэнітэту, у прыватнасці на палітычным і на суверэнітэце ў сферы бяспекі. Калі казаць ўсё ж такі пра магчымую ці там пагрозу нейкую там страты суверэнітэту, ці хаця б там часткі суверэнітэту. Скажыце, вот на ваш погляд, Лукашенко гатовы на гэта пайсці? Бо колькі разоў, колькі гадоў нам ужо ўсе казалі пра тое, што галоўнае для Лукашэнкі ўлада. Ён не аддасць яе ні кроплі. І зараз вот так вот лёгка ўзяў і аддаў частку суверэнітэта, чытай частку сваёй улады. Ну, па-першае, нельга сказаць, што гэты працэс ідзе лёгка, таму што ён стартаваў у 2019 годзе, хутка скончваецца 2021, то бок 19, 20, 21, 3 гады
перамоваў, а вынік такі, што пакуль няма што і прадэманстраваць. Другі момант вельмі важны, гэта тое, што на постсавецкай прасторы традыцыйна мала заключыць пагадненне, трэба яшчэ прымусіць яго выконваць. Таму якраз такі разлік беларускай улады, беларускага рэжыму можа быць у тым, што мы падпісаць-то падпішам, а потым мы будзем чапляцца за розныя фармальныя падставы, не выконваць тых абавязацельстваў, якія будуць ускладзены на беларускі бок гэтымі так званымі саюзнымі праграмамі. Ну, такі, калі там ёсць нешта такое, правда, сур'ёзна. Я просто хочу звярнуць увагу, што ў мінулым годзе прызначае урад Романа Галошынкі, Лукашенко сказаў, што ягоная галоўная задача ўраду гэта не дапусціць страты эканамічнага суверэнітэту. Все рашэнні, асноўныя рашэнні па эканамічнаму развіццю павінны прыймацца выключна ў Менску. І ўжо тады была вельмі вялікае пытанне было, як гэтага дабіцца з улікам таго, што Беларусь ёсць часткай, напрыклад, еўразійскай эканамічнай прасторы, Еўразійскага эканамічнага саюза, што прадугледжвае перадачу частку фінансаў рэгулятыўных паўнамоцтваў на больш высокі міждзяржаўны ўзровень. Таму я б сказаў так, што, безумоўна, ёсць нейкі, скажем так, мандраж адносна зместу гэтых праграмаў, але ўся гісторыя, якая папярэднічае гэтаму, яна сведчыць аб тым, што беларускі рэжым не пойдзе на выкананне тых палажэнняў гэтых магчымых саюзных праграмаў, якія наўпростава тычацца паўнамоцтваў, скажем так, нацыянальнага кіраўніцтва Беларусі. Ўсё ж такі, я так думаю, за столькі гадоў у Крамлі добра вывучылі і Лукашэнку, і вось гэты так званы беларускі падыход да выканання, можа быць, ужо і падпісаных, але не вельмі там прыемных нейкіх там пагадненняў. І ведаючы гэта, ну, можа быць, аналізуючы, што так беларускі бок будзе сябе паводзіць і ў дадзеным выпадку, вот Крэмль, першае, не прадугледзеў нейкай магчымасці уціску з тым, каб праграмы былі выкананыя, ці ім, можа быць, і не так важна, каб нешта там было потым, што там будзе з выкананнем гэтым, галоўнае для нейкіх сваіх вот унутрырасійскіх вырашэння пытанняў, вот падпісаць, заявіць пра нейкую там перамогу, а далей што будзе, і Крамлю не важна. Вот як вам бачыцца? Ну, па-першае, такая неабавязковасць гэта не адрозная рыса выключна беларускага рэжыму, гэта ў прынцыпе такая постсавецкая модус вівенди, правілы паводзінаў, калі мы падпісваць там і падпісваем, але як мы будзем гэта выконваць, гэта ўжо асобнае пытанне. А па-другое, калі назіраць, то расійскі бок не дэманструе асаблівай зацікаўленасці ў гэтых праграмах, прынамсі ці дорожных мапах, прынамсі публічна. То бок сітуацыя выглядае такім чынам, што асноўнымі ньюсмейкерамі, прынамсі ў апошні год, па гэтай тэматыцы з'яўляюцца беларускія чыноўнікі. І гэта сведчыць аб тым, што суеціцца той, мітусіцца той, каму больш патрэбна. Чаму гэта можа быць больш трэба менавіта для беларускага рэжыму? Таму што гэта разглядаецца як частка працэсу ці праекту забеспячэння всеагульнай і палітычнай эканамічнай падтрымкі з боку Крэмля для беларускага рэжыму. Таму ў дадзеным выпадку гэтыя саюзныя праграмы, яны не ёсць нейкай мэтай самадастатковай, яны могуць разглядацца выключна як інструмент забеспячэння крамлёўскай падтрымкі для лукашэнкаўскага рэжыму. І крамлёўская падтрымка, яна будзе працягвацца, бо шмат кажуць пра тое, што, маўляў, ужо і ў Крамлі усім Лукашенка абрыд, ну і плюс іншыя кажуць, што у дачыненні да Беларусі Крэмль абраў новую стратэгію, што вот вечарам крэслы, а толькі раніцай будуць грошы і гэтак далей. Вот ўсё змянілася, зараз там лічаць усе капейкі. То есть падтрымка такая за пацалункі будзе працягвацца? Не, за пацалункі ўжо нічога не будзе, акрамя сустрэчных пацалункаў і
баек про тое, што дзеды ваявалі. Безумоўна, калі Менск хоча нешта атрымаць ад Масквы, то яму трэба прапанаваць нешта наўзамен. І тут зноў-такі паўтаруся, гэта пытанне таго, што прапанаваць. Пакуль відавочна, што беларускія ўлады спрабуюць паспяховая, камерцыйна паспяховая цягам дзесяцігоддзяў прапаноўваць Крамлю нейкія такія палацы з пяску альбо міражы еўразійскай інтэграцыі, скажем так. Давайте прапішем спачатку мапы, вы нам за гэта нешта дадзіце, потым пад кожную мапу мы яшчэ прапішем квартальныя, гадавыя планы, потым мы будем іх узгадняць, і гэтак далей, гэтак далей. Шмат што, нават калі уявіць, што гэтай саюзнай праграмы будуць падпісаны, яно будзе спушчана на тармазах і беларускім бокам, дарэчы, расійскім. Таму што у Расіі і ў расійскіх гульцоў, суб'ектаў расійскай унутранай палітыкі могуць быць свае інтарэсы адрозныя таго, што будзе прапісана ў гэтых праграмах. Наш глядач Энді Джонсон, прывітанне ў Швейцарыю, Энді, нагадвае нам учорашні стрым з Зяноном Станіславовичам і задае пытанне, можа ЕС варта аслабіць санкцыі? Я нагадаю, пра што рэч. Зянон Станіславович перакананы, што санкцыі, па-першае, працуюць не на аслабленне рэжыма, а на збядненне беларускага народа, і другое, санкцыі штурхаюць афіцыйны Мінск у абдымкі цесныя Крамлю. Так вось, як вы ставіцеся да гэта санкцыйнага пытання і дзеяння санкцый? Па-першае, да збяднення беларускага народу штурхаюць не санкцыі, а адсутнасць шматгадовая, шматдесяцігадовая, можна нават сказаць, эканамічных рэформаў. Неэфектыўнасць той эканамічнай сістэмы, якая была пабудаваная ў Беларусі за часы кіравання Александра Лукашэнкі, ейная несамадастатковасць і няздольнасць забяспечыць і эканамічнае развіццё, і ўзрост даходаў насельніцтва Беларусі. То бок, калі мы возьмем і параўнаем папраўка на коэфіцыент інфляцыі, нават у далярах сённяшніх заробкі 2010 года, то мы побачым, што яны апусціліся больше, чым на 10% за гэты перыяд часу. Таму пытанне не ў заходніх санкцыях. Заходнія санкцыі якраз такі ёсць адказам на паводзіны афіцыйнага Менску пераважна супраць захаду. Я хочу нагадаць, што рэальныя нейкія санкцыі, нейкі эканамічны ўплыў, гэта фактычна толькі апошні пакет быў, бо все то, што было да гэтага, гэта такое не аб чым. Па-другое, яны маюць на мэце змянення паводзінаў беларускага рэжыму, а не нават ягоны рэжым чэнж, змену рэжыму ці штурхання ў абдымкі Расіі. А што тычыцца абдымкаў Расіі, то гэта таксама вынік і выбар шматгадовай палітыкі афіцыйнага Менска, які замест таго, каб сапраўды развіваць шматвектарнасць, якую яны вельмі гучна дэкларавалі, фактычна складваў усе яйкі і гандлёва-эканамічных адносінаў, і палітычных адносінаў, і вайскова-тэхнічных менавіта з Расіі. Таму што так проста было прасцей, ленота было там некуды ехаць, аб нечым дамаўляцца, прасоўваць нейкія рэчы. Таму асноўная праблема гэта не заходнія санкцыі і не паводзіны Крамля. Асноўная праблема гэта неэфектыўнасць той сістэмы ўлады, якая існуе. Сапраўды, але калі браць апошні год, то гэтая сістэма даволі эфектыўна знішчае і беларускую грамадзянскую супольнасць, і беларускае грамадства рэпрэсуе, і незалежныя СМІ і экспертаў. Дарэчы, вось Андрэй, адзін з нешматлікіх экспертаў, можна сказаць, амаль што апошні з магікан, які да гэтага часу застаецца ў Мінску. Так вось, я да чаго гэта кажу, што Пазняк-то кажа, што калі, маўляў, санкцыі, скажем так, адмяніць, то іх не адменіш так хутка, але замарозіць, то гэта дасць магчымасць пачаць нейкія такія умоўныя перамовы з рэжымам,
захаду з тым, каб па выніку рэпрэсіі былі спыненыя, каб грамадзянская супольнасць, грамадства Беларусі магло ўздыхнуць, ну і можа быць ізноўку з'явіліся нейкія грамадскія ініцыятывы, ну от каб Еўрарадыё вярнулася ў Мінск. Ну, па-першае, не трэба казаць, што, маўляў, апошніх магіканаў даволі шмат людзей. Цудоўны менскі дыялог працягвае працаваць, іх нават не ліквідавалі, Ага, гледзячы на тое, што гэта фармальна ага. арганізацыя грамадзянскай супольнасці, таму не трэба клевятаць. Калі ўжо казаць больш сур'ёзна, то давайце так, што значыць пачаць дыялог, каб спыніць рэпрэсіі. Можа быць, трэба спачатку спыніць рэпрэсіі, пачаць выпускаць палітычных зняволеных, і тады захад з задавальненнем пойдзе на дыялог. Захад абсалютна задавальняе Александр Григорович Лукашенко. Яны не хочуць нікога іншага. Ён іх цалкам задавальняе. Але не задавальняюць ягоныя паводзіны апошніх там, 1,5 гадоў. Яны гатовы яго падтрымліваць, яны гатовы яго цалаваць ва ўсе месцы, яны гатовы даваць яму грошы. Але трэба адкаціцца, умоўна кажучы, там, на ўзровень красавіка-траўня 2020 года. Калі рэжым гэта зробіць, гэта шмат што можа змяніць. Безумоўна, 100% аднаўлення адносінаў падтрымкі не будзе, пакуль Лукашенко пры ўладзе. Што, ёсць проста расчараванне і асабістыя крыўды на яго. Шмат людзей на захадзе ставілі ўласны аўтарытэт на тое, што з гэтым рэжымам можна дамаўляцца, і вось мы бачым тое, што мы бачым. Таму я бы сказаў так, што калі Менск, калі асабіста Александр Лукашенко хоча, а бачна, што ён хоча аднавіць адносіны з захадам дзеля захавання ўласнага рэжыму, не сабе любімага на пасадзе, а менавіта ўласнага рэжыму, ось усіх гэтых красаўцаў і гэтак далей, то трэба адкаціцца на сітуацыю 1,5-гадовай даўніны і памяняць першую асобу дзяржавы. То бок захад абсалютна нармальна праглыне умоўны казахстанскі варыянт. Але пакуль што Лукашенко з прычыны ўласных, скажем так, псіхалагічных уяўленняў ці ўласнага псіхалагічнага стану, больш слушна будзе сказаць, ён не гатовы на гэта пайсці. То бок ён не гатовы дзейнічаць рацыянальна з прадугледжання тых мэтаў, якія маглі перад ім. Ну, ведаеце, пра захаванне не сябе любімага свайго рэжыма можа ісці размова тады, калі ты, можа ты маеш нейкую ідэю, там ужо не нацыянальную, хаця б там вот для чаго ты гэта робіш, што ты робіш, нейкае там вот бачанне будучыні, да якога цябе павінен прывесці вот менавіта пабудаваны твой рэжым, і неважна, хто там на чале, ты ці Николай Александрович, але вот ідзе да гэтага. Ці Наталья Івановна, да. Але ж для яго, наколькі я вот разумею, ўсё ж таки і рэжым гэта Лукашенко, і Беларусь гэта вот Лукашенко, а вот не будзе Лукашэнкі, маўляў, такі і не будзе ні Беларусі, ні рэжыма, ні незалежнасці, і беларусаў не будзе. А можа, для яго і такіх і нема, там рускія са знакам якасці. Это пытанне ці... Я до таго, што як чакаць, вот, і наўрад ці ён пойдзе скажем так, безумоўна, наўрад ці ён пойдзе. Я таксама не лічу, што гэта на сённяшні дзень рэалістычны сцэнар, таму што проста ён не дэманструе, яшчэ раз паўтаруся, ён не дэманструе рацыянальнасці паводу. І ў гэтым плане, конечно, ситуация будет замороженная, мы будем чакаць, што вось таких вялых перакідванняў адны санкцыі, іншыя і так далей. Конечно, тут зараз зноў-таки, калі мы кажам пра унутрыпалітычную сітуацыю, шмат што можа быць зразумелым па выніках абнародавання новага праекту Канстытуцыі ці зменаў канстытуцыйных. Таму што там якраз таки можа быць тое, аб чым я казаў раней у вашым эфіры, палітычны календар рэжыму. І гэты палітычны календар, ён можа насамрэч паўплываць на паводзіны захада адносна імплементацыі новых санкцыяў ці жорсткасці выканання тых, якія ўжо былі уведзены.
бок поле для гандлю яно існуе, але пакуль не бачна, каб беларускі рэжым быў гатовы гандляваць. Яны спрабуюць атрымаць все, не даўшы ўзамен нічога. Мгм. Ну што ж, будзем спадзявацца, што нешта мы даведаемся і, можа быць, гэта дасць нейкае там спадзяванне. Давайте, Андрэй, да іншай тэмы. Шмат перасцярогаў ўсё ж такі застаецца і з нагоды гэтых беларуска-расійскіх вайсковых вучэнняў «Захад-2021». Нягледзячы на тое, што прызналі фэйкавай тую паперу, нібыта загад Лукашэнкі пасля заканчэння вучэнняў расквартыраваць расійскія войскі уздоўж беларуска-украінскай мяжы. Ну, маўляў, што ім ездзіць, хутка новыя вучэнні, будуць туды-сюды толькі грошы траціць на перавозках. Вот. Але перасцярогі застаюцца. Як вы ацэньваеце верагоднасць таго, што застануцца, не застануцца, ёсць нейкія ўсё ж такі напружанні з гэтай нагоды ці не? А менавіта з гэтай нагоды, з нагоды таго, што пасля захаду застануцца нейкія расійскія войскі, у мяне напружання няма, таму што прынята рашэнне аб стварэнні сумеснага навучальна-баявога цэнтру ў Гарадзенскай вобласці, і туды ўжо пачалі прыбываць расійскія вайскоўцы з ваеннай тэхнікай. Так, гэта тэхніка супрацьпаветранай абароны, фармальна яна не мае данага патэнцыялу, але калі мы кажам менавіта аб пашырэнні расійскай вайсковай прысутнасці, то по факту яна адбываецца, безумоўна, ёсць пытанне да юрыдычных гэтых дзеянняў, крокаў. Зараз гэта найніжэйшы ўровень міжнародных дамоваў, то бок гэта міжведамасная дамова. Але трэба зразумець, што раней ці пазней расійскі бок можа паставіць пытанне аб тым, што калі мы ўжо тут, скажем так, не катабарыліся, так можа даваць трохі пашырымся і функцыянальна, і колькасна, і юрыдычна замацуем іншы ўзровень расійскай вайсковай прысутнасці. І зноў на павестку дня будзе высунутая тэма расійскай вайсковай базы на Беларусі. Прычым расійскай вайсковай базы ў армянскім сцэнары, у армянскім фармаце, калі гэта не проста прысутнасць расійскіх войскаў, але гэта і прысутнасць расійскіх войскаў, якая часткова аплочваецца ускосна беларускімі падаткаплацельшчыкамі. Гэта той варыянт, які яны хацелі пабачыць у 2015 годзе. Ён быў прадугледжаны праектам пагаднення, якое было абнародавана расійскім бокам, і якое, хутчэй за ўсё, было узгоднена ўсё ж такі з беларускім бокам. Але такое пашырэнне прысутнасці расійскіх войскаў, вось мы з вами не адзін раз таксама гаварылі, што ўсё ж такі Лукашенко асцерагаецца гэтага. Што, так прыціснулі ці неяк перасцярогі зніклі? Не, безумоўна, перасцярогі нікуды не зніклі, але мы зноў-такі вяртаемся да таго, што мы абмяркоўвалі ў першай частцы размовы. Гэта тое, што беларуска-расійская павестка двухбаковых адносінаў, яна абсалютна не празрыстая. Мы не бачым ані сутнасці тых дакументаў, тых пагадненняў, якія абмяркоўваюцца, ані дынамікі працы над імі, ані супярэчнасцяў, якія ёсць паміж бакамі. І ў дадзеным выпадку можна сыходзіць з таго, што тое пашырэнне расійскай вайсковай прысутнасці, якое мы назіраем, гэта частка больш шырокай палітычнай угоды, в якой беларускі рэжым аддае Расіі нейкія саступкі ў вайсковай і вайсково-палітычнай сферы, атрымоўваючы нешта ўзамен. Нешта ўзамен што? Гэта альбо эканоміка, то бок фінансавая падтрымка, альбо палітычная падтрымка. Калі палітычная падтрымка, то палітычная падтрымка чаго? І я зноў-такі вяртаюся да сваёй любімай тэмы. Гэта тэма транзіта ўлады ў Беларусі, гэта тэма таго, што мы можам пабачыць вельмі хутка палітычны календар рэжыму, які прадугледжвае вельмі сур'ёзныя трансфармацыі, прынамсі на ўзроўні прозвішча першай асобы дзяржавы.
Андрэй, але ўсё ж таки, калі вяртаючыся да гэтай трансфармацыі і змены першай асобы дзяржавы, калі верыць нават ну таму вот варыянту зменаў у канстытуцыю, які ў свой час выклаў Васкрэсенскі, то стварэнне, ну дакладней наданне ўжо афіцыйнага статусу ўсенароднаму беларускаму сходу і там гэтая пасада старшыні прэзідыума, ці як яна там будзе называцца, гэтага сходу, які валодае большымі паўнамоцтвамі, чым прэзідэнт краіны. І вот ну ёсць жа все-таки верагоднасць, што хутчэй за ўсё гэта крэсла рыхтуецца пад Лукашэнку. Ну перасядзе ён з прэзідэнцкага на тое крэсла. Ён уже типа не прэзідэнт, але паўнамоцтвы большыя, чым у новага прэзідэнта. Вот гэта што, падмане захад, падмане Маскву, вот такія змена крэсла? Ну, па-першае, той проект, які быў абнародаваны, ён не прадугледжвае, што старшыня так званага народнага сходу будзе мець нейкія значныя паўнамоцтвы. Увогуле, тое, што было абнародавана, там незразумела, на халеру гэты сход патрэбны, бо у яго фактычна функцыяналу няма. І якраз такі вось як прапісаць такім чынам паўнамоцтвы гэтага ўсебеларускага народнага сходу, каб ён быў такім старажылым сабакам недатыкальнасці існуючага рэжыму, гэта адна з прычынаў таго, што тэкст канстытуцыйных зменаў, якія прапануюцца, да гэтага часу не абнародаваны. Яны не ведаюць, як гэта прапісаць. Таму што з аднаго боку стаіць задача захавання прэзідэнцкай рэспублікі, моцнай прэзідэнцкай улады, а з іншага боку стварэнне нейкага інстытута, які будзе што? Якія паўнамоцтвы і як ён зможа выконваць свае паўнамоцтвы, напрыклад, калі прэзідэнт вырашыць, што ну вось не, так як было не будзе, трэба неяк новага. То бок 2500 гэтых дэпутатаў збяруцца, ці дэлегатаў збяруцца недзе і нешта вырашыць, прабачце. Але калі я прэзідэнт, у мяне ёсць міністр унутраных справаў. З гэтых 2500 дэлегатаў ніхто нікуды не паедзе. Ну, просто нікуды не паедзе. Таму пытанне Так, Андрэй, там часова вы прапалі, зараз, здаецца, вярнуліся. Да, вот нешта там з інтэрнэтам з вашага боку, відаць, робіцца. Так, давайте Магчыма. Да. Ну, вы завяршылі думку, ці мне задаваць пытанне, ці вы яшчэ працягнеце? Не, я завершу. Так, відаць, що ж таки там у Андрэя пэўныя праблемы з інтэрнэтам здарыліся. Так, я задам пытанне, калі атрымаецца і будзе чутна, адкажыце, калі не, то, ну, на жаль, развітаемся. Андрэй, що ж таки, вось вы сказалі вось гэта прысутнасць расійскіх войскаў па армянскім сцэнары. Ці вынікае з вашых словаў, што Крэмль все ж таки у дачыненні да Беларусі абраў гэты вось так званы умоўны армянскі сцэнар далейшага налажвання там стасункаў? Не вынікае. Крэмль даўно абраў ад Беларусі паўднёва-асецінскі сцэнар стасункаў. З той толькі папраўкай, асаблівасцю, што гэта павінна быць паўднёвая Асетыя, якая міжнародна прызнаная, мае голас ООН, Арганізацыя Аб'яднаных Нацый. То бок Крэмль абраў, скажем так, стратэгію ператварэння Беларусі у де-факто вассала Российской Федерации з захаваннем фармальных прыкметаў суверэнітэту. Мяне чутна? Да, чутна. Але вот такі вассалітэт з умоўнымі прыкметамі нейтралітэта, вот я вяртаюся да пачатку нашай размовы, няўжо ён задаволіць Лукашэнку?
Не, безумоўна, ён не задаволіць Лукашэнку і ён не задаволіць не задаволіць беларускую кіроўную эліту ці групоўку. Таму гэта таксама поле канфлікту. Поля канфлікту паміж беларускім рэжымам і Крамлём? Так. Чым гэты канфлікт можа скончыцца? І ці не пагроза, дакладней, якую ролю тут могуць адыграць расійскія вайскоўцы, якія тут назапашваюцца? Чым ён скончыцца? Ну, пакуль што ён не пачаўся, таму што Крэмль чакае на лепшыя часы, каб зноў-такі вярнуцца да гэтага плану, прынамсі, да рэалізацыі палажэнняў дамовы аб стварэнні саюзнай дзяржавы. Любым уже адкрыць і паглядзець, што тут прадугледжана. І агульны парламент, і герб, і тое, і сёе, і агульная вайсковая арганізацыя. Крэмль дастаткова рэалістычна ацэньвае сітуацыю, яму проста лічыць, што пакуль не надышоў час. Калі ён можа надысці, складана сказаць, мабыць, тады, калі на месца Лукашэнка з'явіцца нехта значна больш слабы і не настолькі ўпарты, як Александр Григорьевич. Вы ў дадзеным выпадку маеце на ўвазе гэта вось пераемніка, якога паставяць на пасаду прэзідэнта дзеючы рэжым, ці вы маеце на ўвазе, ўжо так бы мовіць, новага кіраўніка новай Беларусі? Гэта можа быць і першы, і другі варыянт. Гэта проста будзе супадаць з момантам аслаблення дзяржавы, а безумоўна гэты момант наступіць тады, калі пачнуцца трансфармацыі, таму што гэта будзе і дэзарыентацыя кіруючай сістэмы, і дэзарыентацыя сілавой сістэмы дзяржавы, плюс відавочна, што ў нас ёсць эканамічныя праблемы, якія нікуды не падзенуцца, якія маюць тэндэнцыю да абвастрэння. Таму гэта комплекс насамрэч фактараў, якія павінны будуць супасць, каб Расія вярнулася зноў да вытокаў гэтай саюзнай дзяржавы і зноў пачала трасці гэтай дамовай са словамі: "Ну вы ж самі гэта падпісалі". Такім чынам, час у нас ёсць. Засталося толькі вырашыць, ці ўсё ж такі якім-небудзь чынам беларускі народ атрымае права ўплываць на нейкія вот гэтыя працэсы і прыняццю рашэнняў ці не? Народ заўсёды можа ўплываць. Я ўсё ж такі сыходжу з таго, што народ — гэта факт гісторыі, а не проста мяса гэтай гісторыі. Таму я сказаў так, што ад беларускага народа не проста залежыць шмат, а будзе залежыць усё. І да гэтага моманту трэба быць падрыхтаваным. Ну што ж, будзем спадзявацца, што будзем гатовыя і будзем мець жаданне выказаць сваё, рэалізаваць сваё права на прыняццё рашэнняў. Дзякуй вялікі і выбачаюся за пэўныя траблы з сувяззю, не ведаю, з чыйго боку, але здараецца. Андрэй Паротнікаў, Зміцер Лукашук у сумесным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы. Слухайце і глядзіце нас.